Євангелія паводле Яна. На другі дзень убачыў Ян Езуса, які ішоў да яго, і сказаў: «Вось баранак Божы, які бярэ на сябе грэх свету». Гэта той, пра якога я сказаў: «Пасля мяне ідзе муж, які апярэдзіў мяне, бо ён быў раней за мяне. Я не ведаў яго, але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён аб'явіўся Ізраэлю». І засведчыў Ян, кажучы: «Я бачыў духа, які сыходзіў як голуб з неба і застаўся на ім. Я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: над кім убачыш духа, які сыходзіць і застаецца на ім, той ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божы».